Вітаю всіх сябры. Гэта ўжо сапраўды эфір. Тыя, хто далучаліся раней. Эфір нашых шчырых размоваў. Шчырыя размовы гэта мерапрыемства, якое мы робім у рамках праекта «Рэгіён» сумесна з цэнтрам камунікацыі, эфектыўнай камунікацыі «Жывая бібліятэка». І сёння у нас у гасцях Алесь Снег. Зараз ён далучыцца, зробіць запрос. Вітаю ўсіх, хто да нас далучаецца. Вітаю. Алесь Снег гэта кіраўнік арт-сядзібы, яка ось яго толькі што дадала. Чакаем, павінен дадацца. Алесь займаецца прасоўваннем, Алесь і ягоная каманда, не так будзе сказаць, займаюцца прасоўваннем беларускай мовы і культуры у пытанне Алесь. Чуваць так усе не як мяне чуваць я увогуле. Алло, не чуваць? Ты мяне чуеш? Так, нешта у нас зноў. Я тебе не чую. Ты меня не чуешь. Дакладней, я тебе чую, а ты не чуешь? И не Что адбываецца? Я не могу разуметь, чему меня не чуваць. Да, так, тебе чуваць. Але ёсць нейкая... Будь ласка, прошу. Нічога страшного, гэта ўсё тэхнічныя моманты. Я зараз з'яўлюся. Добра. Мы трошки пачакаем. Зараз Алесь, мы трошки налаштуемся, ўсё ж таки. Тэхніка яна такая, то працуе, то не працуе. Что? Так, Алесь пакуль адключыўся, але я думаю, што ён падключыцца. Прабачце за такія тэхнічныя непаладкі. Я яшчэ раз раскажу, што ж у нас за такое, што за гэта шчырыя размовы. Шчырыя размовы гэта месца, дзе мы размаўляем на нейкія важныя, актуальныя тэмы. І на гэтым тыдні мы размаўляем пра рознага віда актывізм. Сёння будзем размаўляць пра беларускамоўны актывізм. Так, вот Алесь, прывітанне. Да, прывітанне. О, все, цудоўна, я цябе цудоўна чую, няма ніякага рэха, ці чуеш ты мяне? Ну, я чую нарэшце. Все, добра, все, нарэшце у нас усё. Я яшчэ раз цябе прадстаўлю. Гэта Алесь Снег, кіраўнік арт-сядзібы. Першае маё такое пытанне, трошкі, якое, в прынцыпе, на якое ты на кожным інтэрв'ю, мне падаецца, даеш адказ на яго, гэта як ты ўвогуле папаў у гэтую дзейнасць і трошкі можаш так агульна, чым вы займаецеся? Я думаю, что я с года так 2000, может быть, 6-го стаў цікавіцца Беларусю, стаў цікавіцца тым, што адбываецца ў нас, пачаў даведвацца пра шмат што, і так паступова неяк дайшоў да журналістыкі, зусім крышачку закрануў. Я пісаў тэксты нейкія, ездзіў на нейкія стажыроўкі, а потым это ўсё перайшло з журналістыкі ў культуру, і ў годзе 2011 з'явілася арт-сядзіба, куды я адразу папрасіўся быць валанцёрам, бо мне хацелася дапамагаць, хацелася нешта рабіць, і такім чынам, калі коротка сказаць, я трапіў у гэтую сферу. Зразумела, дзякуй вялікі. А вось, чым вы займаецеся? Таму што, прасоўванне беларускай мовы і культуры, гэта гучыць так вельмі размыта, расплыўчата, да, і для кагосьці, хто ўпершыню, напрыклад, з табой, можа быць, сутыкаецца ў нашай трансляцыі, гэта не зусім разумела. Ты можаш, так, украдцы пра нейкія фарматы распавесці, потым... Мы займаемся папулярызацыяй беларускай мовы. Мы займаемся тым, што
ствараем бяспечную прастору для тых, хто хоча карыстацца беларускай мовай. То бок ёсць шмат людзей, якія хочуць перайсці на беларускую мову, але гэта складана, у іх няма знаёмых. Мы займаемся тым, каб чалавек змог прыйсці да нас, у нашу кампанію, на канцэрт ці на іншую нейкую адукацыйную праграму і адчуваць сябе бяспечна, адчуваць сябе камфортна, размаўляючы па-беларуску нават з памылкамі. Арцідзіба гэта культура, арцідзіба гэта нейкія канцэрты, імпрэзы, і арцідзіба гэта адукацыйная прастора, дзе мы навучаем моладзь, ну і не толькі моладзь, нейкім адукацыйным, можа, тэмам, і гэта не абавязкова звязана з беларускай мовай, гэта можа быць звязана з любой тэмай актывізму, грамадскімі тэмамі, але па-беларуску. Вось. Дзякуй вялікі. Вось ты якраз пералічыў розныя формы, і адкуль вы бярэце столькі ідэй? Вось на формы. Я ведаю, што у вас нават канцэрты ў трамвайчыку былі, да? Вось адкуль прыходзяць гэтыя ідэі? Ну, калі сказаць пра мяне самога, то я такі чалавек, які можа выйсці на вуліцу на хвілінку і прыдумаць нейкую ідэю. Так сёння вот і адбылося, калі я там выбегаў на хвілінку і прыдумаў класную движуху пад канец года, якую мы можам зрабіць. І так адбываюцца нейкія праекты, мы проста думаем, вау, гэта трэба зрабіць. І прыходзяць у галаву нейкія ідэі, нейкія тэмы. Звычайна, я іх записываю, таму тут я адразу, каб гэтая сустрэча была даволі прадуктыўная, я раю людзям свае думкі і планы записываць. І калі ты гэта робіш, то гэта трэніруецца памяць. Бо мне здаецца, што калі я вучыўся ў універсітэце, у мяне была вельмі добрая памяць, я давучыўся да чырвонага дыплому, а пасля я неяк забіў на гэта. І калі я пачаў вяртацца да тэмы, што варта ўсё записываць, варта помніць пра ўсё, і гэта вельмі трэніруе памяць і вельмі дапамагае прыдумляць нешта новае у тым ліку. Зразумела, дзякуй. Яшчэ такое пытанне звязана з ідэямі, а як вы знаходзіце людзей, якія вам дапамагаюць, і аднадумцаў? Магчыма, як склалася ваша каманда, вось як, вы на адной хвалі, я так разумею, вось як знаходзяцца людзі, якія з вамі на адной хвалі? Ну, я думаю, што гэта насамрэч не так проста быць на адной хвалі з намі, бо мне здаецца, што мы такая каманда, якая з аднаго боку вельмі адкрытая, а з другога боку нам трэба людзі, якія хочуць нешта рабіць, якія хочуць не проста сидзець на месцы і маўчаць, якія хочуць быць вось актывістамі прям сённяшняга дня. Таму не так проста. Ну, конечно, з аднаго боку проста знайсці валанцёраў, проста знайсці тых людзей, якія дапамогуць, бо такія людзі заўжды ёсць, але вельмі складана знайсці людзей, якія будуць побач з табой і яшчэ на адной хвалі, і яшчэ разумець, што, па сутнасці, гэта і праца ў нас, і адначасова гэта такое жыццё, гэтым трэба жыць, гэтым трэба натхняцца, а не проста выконваць. Вось. Таму вось так. Дзякуй вялікі. Вось тут ужо прыйшоў каментар ад Наташы «Людзі новае золата». І пытанне такое, ці раздражняе цябе, калі твае ідэі пазычаюць ці крадуць? Гэта заўжды азначае, што у нас крутая ідэя. І такое насамрэч частенька бывае. І мы можам нешта падгледзець. Хаця не ведаю, ці мы гэта робім, але я думаю, што я бы хацеў агучыць такую праблему, што часта бывае, што прыходзіць нехта новы у актывізм, у беларускую сферу і прыдумляе нешта, але не правярае, ці гэта ўжо было. І вось самы яскравы прыклад, калі прыходзіць малады чалавек, які хоча размаўляць па-беларуску, хутчэй за ўсё,
ён прыдумае акцыю, якая будзе называцца беларускамоўны аўторак. Таму што лёгка размаўляць у адзін дзень па-беларуску, але паверце мне, што такіх акцый было ўжо 700 разоў. Быў беларускамоўны панядзелак, аўторак, серада, чацвер, пятніца. І людзі новыя прыходзяць, яны не глядзяць, што «Вау, такое ўжо было». Яны зноў запускаюць гэтыя беларускамоўныя панядзелкі, серады. З аднаго боку, гэта крута, але нам реально не хапае проста таго, каб мы пагуглілі і пабачылі, што такое ўжо ёсць, і трэба пакрэатывіць, прыдумаць нешта новае. Гэта шмат у якіх справах, шмат што мы проста падглядаем, ну не в сэнсе мы, а весь грамадскі такі сектар. А аказваецца, што можна проста па-новаму зрабіць, неяк пакрэатывіць, але гэтага не заўжды хапае нам усім. Я не скажу, што я адказаў на гэтае пытанне, але з аднаго боку прыемна, калі крадуць ідэі, а з другого боку мы іх пакуль яшчэ ніяк не абараняем, каб іх не забіраць, так што можна красці. Дякую вялікі за такі адказ. Вось у мяне такое якраз пра мерапрыемствы і актыўнасці вашы. Якое, на твой погляд, было самым паспяхоўным, ці запомнілася табе найбольш? І якое самае правальнае, на твой погляд, з вашых мерапрыемстваў? Ну, я бы сказал, что у нас правальных и паспяховых 50 на 50. І з апошніх, тое, што адразу згадваю. Гэта дзень вышыванкі ў 2000, наколькі я памятаю, 15 годзе. У меня памяць з лічбамі, і гэта было рэвалюцыйна, бо на той час мы пабачылі, што мы ўплываем на тысячы людзей, якія хочуць апранаць на сябе цішоткі з арнаментам, з сімваламі, з беларускай мовай. Мы бачылі, наколькі людзям важна ведаць, што яны беларусы, што яны належыць да гэтай нацыі. І гэта сапраўды бачна было, што мы проста зрабілі фестываль дзень вышыванкі, але гэта так разляцелася, што і ялінка галоўная на Кастрычніцкай плошчы стала ўпершыню ў гісторыі незалежнай Беларусі ў арнаменце, і нехта пачаў там шкарпэткі з арнаментам рабіць, і там на кубках все. Карацей, мы побачили, што мы змяняем, і мы, як кажуць, мы будуем гэтую, фармуем павестку, фармуем тое, пра што людзі гавораць. Вось. Гэта ўжо прайшло шмат гадоў. З апошняга мы, канешне, вельмі здзіўленыя былі, як мы нечакана хутка прыдумаем акцыю «Калядны трамвайчык», якую мы правялі з Аліварыяй. І реально па Менску ездзіў трамвай, у якім гучала беларускамоўная музыка, у якім розныя галасы розных беларускіх зорак віншавалі ўсіх з калядамі Новым годам і казалі пра тое, што гэты трамвайчык бясплатны, заставайцеся тут. І людзі, але беларусы часам сарамлівыя, таму не заўжды заходзілі ў трамвайчык, баяліся, бо бясплатна наўрад ці можа быць нешта падвох нейкі будзе. Таму не мільёны людзей прыехалі ў трамвайчыку, але шмат хто, і мы бачылі, як людзі з дзеткамі прыходзілі, сядалі ў гэты трамвайчык. Ён курсіраваў па Менску, і хацелі прыехаць кола за колам. Яны адмыслова з дзецьмі прыязджалі, каб паказаць ім, як гэта крута. Гэта з апошняга. І, канешне, калі топ-3, то трэцяе месца, ці ўжо на першае выбілася, гэта мова фэст, які адбыўся ў гэтым годзе, у лютым месяцы. І на мова фэсце больш за 5000 чалавек прайшло. І гэта таксама было неверагодна, таму што мы змаглі супрацоўнічаць з бізнесам, мы змаглі быць на ўсіх сродках масавай інфармацыі, мы змаглі быць месяц на першых старонках паўсюль, і бачылі, як людзям гэта важна, і як людзі гатовы хадзіць на такія мерапрыемствы. Вось гэта топ-3, якія мерапрыемствы я ўзгадаў. А адказваючы на пытанне пра правальныя, то
Ну, гэта такая рэч, якую ніколі не прадказаць. Таму што мы думаем, што мы зараз робім нейкую лекцыю, і яна даволі цікавая, але людзі бяруць і не прыходзяць, ці прыходзяць не шмат. Я заўжды кажу, што колькі людзей прыйдзе, гэта ніколі не прадказаць. І мы думаем, што будзе 10 чалавек, а прыходзіць 100. Мы думаем, што будзе 100, а прыходзіць 10. І я думаю, што гэта заўжды так было. І калі ты не прадаеш квіткі, то ты не ведаеш, колькі людзей хочуць прыйсці. Кожны год мы праводзілі свята роднай мовы, і кожны год, апошнія 3 гады, на іх запісвалася 600 чалавек. 600, 700, 1000. І даходзіла, ну, по-рознаму. Напрыклад, калі запісалася 600, то даходзіць 300. І мы ўжо зразумелі, што лёгка можна аднімаць палову, і калі запісалася 1000, то прыйдзе 500. Таму тут такая сістэма, што не прадкажаш, колькі людзей павінна прыйсці. Вось. Дзякуй вялікі за адказы такі. Я хочу просто пакуль нагадаю, што ў нас зараз у гасцях Аля-Снег, мы шчыра размаўляем на тэму беларускай мовы, беларускага моўнага актывізму. Вы можете ў каментарах задаваць свае пытанні таксама. Вось, я вярнуся да сваіх, мы вось скончылі пра такія правальныя мерапрыемствы. Калі нешта не атрымліваецца, а як вы дзейнічаеце далей, як сябе матывуеце, вось, калі ёсць такія непрыемныя моманты? Ну, гэта цікавае пытанне, як мы гэта робім, што як мы змагаемся з тым, што калі у нас нешта не атрымліваецца, але мы, ну, самае простае, мы не пускаем рукі, і у нас, я просто раскажу яскравы прыклад, як усё адбываецца. Мы рабілі аднойчы канцэрт на пляжы, які называўся «Прыём лета», і гэта быў першы дзень лета. І пляж знаходзіцца за Мінскам. Можна сказаць, што да яго дабрацца не так проста. Гэта Зелёны луг, гэта Цнянка, і гэта не самы бліжэйшы пляж да самого Зелёнага луга. Але гэты пляж быў на канцэрце гэтым цалкам забіты людзьмі. Людзі прыехалі з усяго горада з пледамі, слухалі музыку, вершы, шыкоўна проста. А на наступны дзень мы рабілі канцэрт электроннай музыкі у Менска. І вот уявіце, што гэта край горада, нават за Менскам. А гэта цэнтр горада, самы цэнтр горада, каля Кастрычніцкай плошчы. І на вось канцэрт, які побач былі паміж сабой, на адну прыходзіць там чалавек 100-200, ну вельмі шмат, а на другі дзень прыходзіць чалавек 15 максімум. І, конечно, мы сябе стараемся натхніць тым, што правалы яны непастаянныя, і часам мы правалімся, а на наступны дзень пераможам. Таму мы просто не расстраиваемся і думаем, што бы зрабіць такое, каб здзівіць людзей і каб саміх сябе выцягнуць з такога крызіса, калі людзей няма, напрыклад. Такое бывае, я не скажу, што часта, але бывае. Так. Дзякуй вялікі. Вось тут ужо пачалі пытанні накідваць. Першае, не здаецца табе, што ў школе мала беларускай мовы і, ну, у гэтых ПТУ, тех вышках вообще нет. Ну, тут просто пытанне на рускай мове. Як можна гэтую праблему рашыць? Ну, можа, ты нейкі такі, як на твой погляд, вось такія сітуацыі? Ну, беларускай мовы сапраўды мала у сферы адукацыі. Да беларускай мовы, калі не грамадскі нейкі сектар, калі не музычны сектар, не паэтычны сектар, то яе вельмі мала. І сапраўды дакументацыя часта па-руску, там даволі шмат рускай мовы, і не адчуваецца, што беларуская мова роўная. Это ва ўсіх сфер. І в універсітеце і ў школах таксама так. І часта бывае такое, што настаўніца размаўляе па-беларуску, а калі сканчаецца прадмет, она такая, ну, все, в прынцыпе, цяпер я магу размаўляць па-руску без праблем. І для мяне асабіста гэта, конечно же, не падсвядома. Людзі ў дзяцінстве не думаюць,
так павінна быць. Ну, яны проста не падсвядома разумеюць, што да, беларуская мова нікому не патрэбная, таму што бачыш, настаўнік проста бярэ і пераходзіць на рускую мову, нават настаўніца, якая не размаўляе па-беларуску. Іншая справа, калі настаўнікі, я спадзяюся, што такія ёсць, які натхняюць, і ў нас быў прадмет такі прапагандысцкі з аднаго боку «Вялікая айчынная вайна» в універсітэце, але у нас быў вельмі смелы выкладчык, які даказаў, што беларуская мова і пра вайну можа гучаць не пра партызан толькі, а яшчэ і шмат што цікавага. І часам залежыць ад выкладчыкаў. І адна справа, калі чалавек проста пераходзіць на рускую мову і паказвае ўсім, што не трэба эта мова, а другі, які пакажа, што пасля уроку, занятку, ён таксама будзе размаўляць па-беларуску і нават распавядаць анекдоты. І ты разумееш такім чынам, што мова жывая, што гэта не проста, типа, вот матэматыка 2 + 2 = 4, а потым мы пра іншае размаўляем, а што гэта сапраўды... Вот важна паказаць, што беларуская мова жывая. Важна паказаць у школах нават не колькасцю гадзін, а нейкімі акцыямі, нейкімі, не ведаю, праектамі, што беларуская мова патрэбна. Варта там ставіць спектаклі па-беларуску, калі па-беларуску, то не толькі пра сялян, а іншыя нейкія новыя тэмы прыкольныя, з гумарам. І вось тады беларуская мова будзе больш пашырацца. І калі... Ну, зараз уже крышачку паляпшаецца. Калі я ў сваім дзяцінстве было шмат гуртоў, і яны збольшага былі пратэсныя, і я там у сваёй школе ў Бабруйску спяваў на адным конкурсе песню НРМ, я выбраў песню пра каханне, таму што, ну, ты ж не будзеш спяваць песню там пра палітыку ці нейкую там пратэсную. То зараз гэта лягчэй. Ёсць гурты нізкі, ёсць гурты наві-бэнд, дзе кожны школьнік можа заспяваць і праблем не будзе. Ну, маецца на ўвазе, што з'явілася шмат музыкі і магчымасці данесці, што беларуская мова ёсць не толькі праз палітыку, а яшчэ і праз розныя іншыя тэмы, любыя тэмы. Па-беларуску зараз ёсць усё, але гэта дзякуючы, я кажу, грамадскаму сектару, дзякуючы бізнесу, дзякуючы культурным дзеячам, вось дзякуючы ім, неабыякавым людзям, па-беларуску ёсць усё. Але калі ўключаеш тэлебачанне, то ты не адчуваеш гэтага. Дзякуй вялікі. І вось тут яшчэ пытанне таксама паступіла. Ці падтрымліваеце вы чужыя праекты? Ці можна са сваёй ідэяй для вас прыйсці рэалізаваць вашымі сродкамі, але не аддаючы всю ідэю вам? Вось такое пытанне. Ну, вот цікавае пытанне, не аддаючы ідэю нам, гэта непроста, таму што калі мы будзем далучаны нейкімі там метадамі, там, не ведаю, сродкі ці яшчэ нейкім чынам, то мы нейкім чынам і падпішемся таксама пад гэты праект. Але ў нас часта, ну не часта, но 1-2 разы на год могуць быць нейкія конкурсы, ці школы, ці адукацыйныя праграмы, на якіх мы чакаем людзей, якіх мы навучым, а яны нешта зробяць. І ў нас, калі мы зрабілі некалькі школ арт-сядзібы, у нас былі такія праекты, якія былі пры падтрымцы нас, але далей яны маглі рушыцца без праблем у любой стадыі. Напрыклад, у нас пару год таму, ну, даволі такі шмат год таму, была школа арт-сядзібы, і там быў праект, куды прыйшоў проста хлопец, які хацеў зрабіць стендап па-беларуску. І мы 2 стендапа зрабілі з ім, а далей ён мог рабіць яго сам і ад свайго імя, і ўжо проста паставіць наш лагатып. Ну, то бок, это же не наша ідэя, але яна з'явілася на школе. Карацей, па сутнасці, я адкажу, што можна, але трэба размаўляць і трэба абмяркоўваць. Вось так. Дзякуй вялікі. Ну, ты пачаў такі размову пра школы, я трохі па сваіх пытаннях пераскочу ўперед, так як яно звязана. У вас летась быў такі фэст, у якім вы як былі з аднымі з арганізатараў, і Idea Generation Camp. Там было шмат файных ідэй, там, ну, вось, фіналісты. Ці сочыце вы за гэтымі людзьмі зараз і за іх праектамі? Ну так, мы сочым. У нас, па-першае, ёсць яшчэ застаўся
чат, из яго яшчэ не все людзі выйшлі, і там людзі дзеляцца сваімі ідэямі, это бывае не часта, але людзі распавядаюць, калі яны нешта прыдумляюць, мы сочым. Але ёсць яшчэ колькасць людзей пэўная, з якімі мы больш-менш пасябравалі, і нават зрабілі не адзін праект разам. Вось тут нас глядзіць Лізавета Ганчарова, якая была на ідэі Generation Camp, а потым выйграла яго і запусціла сваю школу, і зараз вядзе наш Інстаграм, то бок дайшло да гэтага. У нас ёсць дзяўчына Александра Закрэўская, якая была на ідэі Generation Camp, а потым з іншымі дзяўчатамі і хлапцамі зрабіла у адным клубе менскім літаратурны івэнт. То бок з многімі мы дагэтуль супрацоўнічаем. У нас ёсць прадстаўнік Ютуба Усяслаў Пашкевіч, за якім мы добра сочым, які нядаўна атрымаў штраф, і мы дапамаглі яму аформіць на мола кампанію і сабралі грошы на яго штраф за 35 хвілін. То бок мы стараемся сачыць за ўсімі, хто робіць і хто не знікае. Калі чалавек знік з ідэі Generation Camp, выйшаў з чата, то мы не будзем за ім бегчы і шукаць і сачыць. Але калі мы бачым, што людзі вось на відавоку, то, конечно, нам цікава сачыць за імі і ці дапамагаць, ці яшчэ нейкім чынам супрацоўнічаць, то гэта толькі з радасцю. Так. Супер, файна, дзякуй вялікі. До нас просто далучаюцца. Нагадаю, што ў нас у гасцях Алесь Снег. Мы размаўляем пра беларускамоўны актывізм. Вы можете задаваць свае пытанні у каментарах. Вось зараз такое вельмі адносна актуальнае пытанне, наколькі сітуацыя пандэміі паўплывала на вашу справу вось зараз. Паўплывала вельмі, тому что мы хотели провести летник, мы хотели провести и концерты, мы хотели провести и адукацыйную программу у одной прасторы беларускай, каб людзей, каб провести лекцыі, але нічога з гэтага не адбылася, але гэта можа быць і добра, тому что мы пачалі думаць, як не сядзець на месцы, працаваць і нешта рабіць все ж таки. Таму мы сышлі ў онлайн, мы зрабілі серыю канцэртаў 14, кожны тыдзень выходзіла бяспечны лайв. Это онлайн-канцэрты, дзе выступалі і маладыя выканаўцы, і ўжо легендарныя, там Петля пристрасця, Акута і іншыя. Гэта просто неверагодна круты праект, які нам падабаецца, таму што там можна было паслухаць песні у акустыцы вашых улюбёных выканаўцаў, і гэта просто файна. То бок я разумею, што зараз усім канцэрты надакучылі, і ты ўключаеш нейкі канцэрт электрычны, і ты разумееш, што ты 100 разоў яго чуў, і наўрад ці ты будзеш глядзець. Але мы пастараліся рабіць акустычны фармат, і калі ты чуеш свае любімыя песні, там Акута у аранжыроўцы акустычнай, хочацца іх выразаць, хочацца іх адмыслова кудысьці заліць, слухаць, бо гэта круто. Мы зрабілі размоўны клуб, дзе кожны тыдзень па 2 разы дзяўчына з Гомеля, зусім маленькая, можна так сказаць, яна вяла гэты клуб сама і размаўлялі пра беларускую мову і пра іншыя тэмы. Мы запрашалі туды гасцей розных. Апошнім быў, крайнім, Вінцук Вечорка, то бок, вельмі класны быў движняк, і гэта было просто так, бо што мы не маглі сидець на месцы. І мы стварылі TikTok той же самы, і ў нас дзяўчына вядзе там рубрику «Мова з дома», дзе яна распавядае пра беларускую мову на пальцах, хутка, лёгка. І ў нас адзін з відэа, у нас все відэа трапляюць у рэкамендацыі там, і адно з відэа назбірала 120 000 праглядаў, і гэта просто выбух, тому што мы разумеем, што гэта круто, і што гэта важна простай мовы тлумачыць нешта пра беларускую мову. Гэта толькі 3 рэчы, якія я так хуценька ўзгадаў пра тое, што
мы зрабілі за апошні час, але такіх рэчаў нашмат больш, і зараз мы паступова пераходзім у офіс, але не плануем публічных івентаў. У бліжэйшы час мы запусцім школу валанцёра, на якую можна будзе падацца, і мы там будзем не зацыклены на арцядзібе, мы там пазнаёмім з крутымі лектарамі і яшчэ запросім розныя недзяржаўныя арганізацыі беларускія, якія распавядуць пра сябе, і кожны, які прыйдзе на вось гэту школу ад арцядзібы, можа паслухаць пра іншыя арганізацыі і пайсці да іх, дапамагаць, быць валанцёрам, удзельнікам, удзельніцай і гэтак далей. Вось так, бо мы зразумелі, што у складаны час мы не бачымся з валанцёрамі, мы не бачымся з іншымі арганізацыямі, мы тут іх усіх аб'яднаем. Вось. Гэта супер, файна, вось асабліва ты пра гэтую штуку валанцёрам сказаў. І вось ты казаў пра бяспечны лайф. Я думаю, што гэта будзе не дрэнна, калі заўтра у вас таксама бяспечны лайф, калі я не памыляюся, правильно? Так. 30, прычым ён не проста такі забаўляльны, а ён прызначаны да вельмі сур'ёзнай тэмы. Вось, можа, падрабязней зможаш распавесці, каб людзі ведалі. Ну, у нас проста адказаны Улад Лепешынскі за бяспечны лайф, і гэта праект, які зараз, вось апошні спецыяльны выпуск выходзіць разам з арганізацыяй асамблеі і збіраць, гэта будзе акцыя ў падтрымку прытулку, і справа ў тым, што я баюся памыліцца, хто у нас там выступае, бо ёсць гурт D3, але гэта праект нейкі ад гэтага гурта, таму я баюся правільна сказаць ці неправільна сказаць, лепш паглядзець у арцядзібе, як гэта правільна называецца, выканаўца, але гэта будзе той же самы бяспечны лайф у плане таго, што тыя ж самыя дэкарацыі, але будуць змены, таму што Уладзь прывычна не будзе вядучым, і гэта, я ўжо паўтараюся, з асамблеі робіцца, таму там будзе, я думаю, там шмат увагі будзе надзяляцца іншым пытанням. Там будзе дух бяспечнага лайва, дакладна, але ён не будзе такім прывычным у такім фармаце, які адбываўся вось всю вясну і пачатак лета. Вось дабрачынны, я трошкі, вось у мяне тут тэлеграм хутка ваш адкрыла, арцядзібаўскі куб Дэлі. Падтрымку шэлтара для жанчын, прытулку для жанчын, вось жанчын, які пастраждалі ад гвалту, якім няма куды пайсці. Вось, таму далучайцеся таксама да гэтага эфіру. Вось, таксама важная тэма. У нас там было пытанне зараз пра канкурэнцыю пытання. Ці ёсць у арцядзібы канкурэнты, нейкая супольнасць, якая матывуе вас быць круцей? На жаль, няма. На жаль, няма канкурэнтаў менавіта ў нашай сферы. Ёсць арганізацыі, якія працуюць на такую же тэму. Гэта і Будзьма, гэта і ТБМ, але калі паглядзець на іх, то вялікія ёсць адрозненні, і я б не сказаў, што гэта канкурэнты, гэта сябры, але каб была падобная арганізацыя, такога няма. Можа, хіба часам называлі Віцебская арцядзіба арганізацыю Віцебс for me, бо калісьці яна была падобная, щоб была прастора, адбываліся розныя літаратурныя, музычныя імпрэзы, але Віцебс for me таксама зараз адышоў на іншыя тэмы і не стаў выключна беларускамоўным, шмат і рускай мовы там, таму таксама не назавеш гэта канкурэнта. Канкурэнцыі няма, і гэта, я думаю, кепска, таму гэта ніяк не нам не дапамагае. Нам не дапамагае гэта развівацца. Мы разумеем, што мы там, у нас не так шмат людзей у Інстаграме, у нас всяго там 11 000, але потым мы разумеем, што гэта амаль найбольшая колькасць людзей у такіх культурніцкіх старонках, і
прыходзіцца глядзець на іншыя нейкія арганізацыі, якія не нашага такога не нашай тэмы, але хочацца там іх абагнаць, не ведаю, каб больш людзей нас глядзела. Але гэта, ну, калі казаць канкурэнцыя ў нашай тэме, то, на жаль, няма. Ну, вы затое сябе, вось, ты пачаў казаць там пра Будзьму, пра іншае, і ў мяне першая думка праскачыла, што вы прям больш моладзевыя. Ну, я скажу чаму. Так атрымалася, бо Будзьма, я вельмі люблю Будзьму, і Будзьма ж таксама пачынала з моладзевай такой тэмы. Але там людзі па-любому, ну, больш дарослымі становяцца, а у нас ёсць таксама ж такая, мы ж таксама больш дарослымі становімся, але у нас ёсць адрозненне, што мы абнаўляем калектыў. І у нас ёсць шмат людзей, якім там 19, 20, 21 год, і таму мы разумеем, што там праз 10 год мы можам адысці ад гэтай справы, але іншыя далучацца, і заўжды арціба можа быць маладой. Вось. Зразумела, дзякуй. Яшчэ ў мяне такое вось пытанне, трошкі пра складанасці, да, мы ўжо пра гэта казалі некалькі разоў, але вось зараз мы там краналі трохі пандэмію, ці ёсць нейкая дапамога, вось не проста рэальная, а адкуль вы вось шукаеце нейкую дапамогу, там, сродкаў на арганізацыю фэстаў, ці зараз, я так разумею, што збор таксама быў на аренду памяшкання вашага, таму што як бы працы няма, але праца ўсё роўна ёсць. Да, вось як вы выкручваецеся з такіх сітуацый? Ну, часам мы падаем нейкія праекты, каб выйграць іх, не заўжды выйграваем, таму гэта не самая папулярная рэч. Часам нам дапамагае розная краўдфандынгавая кампанія, але дужа сумна, што мола зараз у самым такім кепскім стане. Трэці момант гэта мы ўсё ж такі робім камерцыйныя івэнты, але камерцыйныя для таго, каб грошы пайшлі на нашы ўставныя мэты, гэта на статутныя мэты, і мы лёгка прадаем квіткі. Пэўны час мы рабілі некалькі гадоў вандроўкі па Беларусі, ну, арганізоўвалі іх, і за гэтыя сродкі жылі, бо мы маем права, калі зарабляць грошы, то яны павінны пускацца на аренду, на падаткі, такое вельмі часта бывае, ну, это абавязкова, на заробкі. Вось такія 3 пункты, на якіх мы зарабляем. Так. Дзякуй вялікі. У мяне такое пытанне, раз мы ўсё ж такі размаўляем пра актывізм, што ты можаш параіць маладым людзям, якія хочуць пачаць нейкую актыўную дзейнасць, ну, умоўна возьмем, можа, нават беларускамоўную дзейнасць, да, але яны не рашаюцца вось пакуль што. Якія ты можаш ім парады даць? Ну, я думаю, што галоўна вызначыцца, ну, не адразу, конечно, але галоўна вызначыцца з тым, што чалавеку цікава, якая тэма, бо хочацца, каб людзі займаліся тым, што ім падабаецца. І пасля таго, як чалавек вызначыць, яму цікава там працаваць са студэнтамі, маюць на ўвазе так, ну, нейкую гэтай сферы, ці творчая нейкая, ці сфера там культуры, ці не спорта, то трэба ўжо і шукаць тую арганізацыю, якая падыходзіць ім, і звяртацца да іх, бо я думаю, праблема чалавечая, яна паўсюль ёсць, і кожнаму трэба гэтыя рукі і мозг, які быў бы дапамагаў, таму проста трэба вызначыцца, што чалавеку падабаецца. Але калі не вызначыліся, гэта таксама не праблема, проста трэба пайсці ў першую любую арганізацыю, якая толькі пападзецца на пуці, і дапамагчы там, паспрабаваць дапамагчы нешта зрабіць. Вот у нас, калі мы рабілі Мова Фэст, у нас ужо 100 разоў былі валанцёры, але мы зноў збіралі з нуля. Мы ў першы раз валанцёры збіралі з нуля, і 90% гэта былі новыя людзі.
І я думаю, што для многіх яны ўпершыню чулі беларускую мову, ўпершыню на ёй размаўлялі, а мы нікога не прымушалі. І потым яны вызначалі, трэба ім ці не трэба. І калі мы іх запрашалі ўжо пакушаць піцу, аддзячыць ім за дапамогу ў мовафэсце, то дайшлі, конечно, большасць, але, напрыклад, там 5 чалавек не дайшло. Мы зразумелі, што, магчыма, ім гэта не трэба. Это нармальна, гэта натуральна. Вось так. Дзякуй вялікі. Ну і я думаю, што можа, калі хтосьці можа яшчэ задаць пытанне за гэта, але я вось такой тэме беларускай мовы, што ты можаш параіць людзям, якія хочуць, але баяцца пачаць размаўляць па-беларуску? Якія хочуць пачаць, так? Да. Ну, і пачаць. Таму што калі я пачынаў размаўляць па-беларуску, я проста пачынаў пісаць, не дзённік, пачаў пісаць нейкія свае тэксты. Это гучыць занадта рамантычна, але я проста ў 16-15 год пачаў пісаць, як я правёў дзень па-беларуску і перапісвацца з людзьмі таксама па-беларуску прынцыпова. У жыцці размаўляў па-руску, але паступова я ў сваё жыццё дадаваў больш беларускай мовы. Я сябе назваў па-беларуску там у розных сетках, я зрабіў апісанне па-беларуску, і паціхоньку я сябе вакол збіраў тых людзей, якія таксама такія ж і на розных стадыях размаўляюць па-беларуску. Ну і ўсё дайшло да таго, што цяпер я калі бы захацеў размаўляць па-руску, то я бы не змог, таму што большасць людзей, якія вакол мяне, беларускамоўныя. І я бачу я бачу дзесяткі людзей, якія з'яўляюцца каля мяне, напрыклад, ці каля маіх сяброў, яны становяцца беларускамоўнымі. І гэта крута, бо гэта і тая самая бяспечная прастора, якую мы ствараем і хочам ствараць, што калі ты трапляеш вот у гэтую кампанію, ты такі кайфова, табе так комфортна размаўляць па-беларуску, і ты не разумееш, што па-іншаму быць не можа, і это нармальна, класна. І самае цікавае рэальна, што у нас ёсць валанцёраў шмат, якія беларускамоўныя і без нас, якія, калі паглядзіш іх інстаграм, все, яны ўжо далей несуць гэтую беларускую мову для іншых людзей. І так беларуская мова проста рэальна пашыраецца вялікімі крокамі, бо мы перадалі гэтую эстафету іншаму, слова вірус зараз не падыходзіць, эстафету іншаму, і так эта эстафета перадаецца, і перадаецца, вось. Дзякуй вялікі, Алесь. Сябры, мы будзем завяршаць наш эфір. З намі быў Алесь Снег, кіраўнік арт-сядзібы. Гэта такая творчая прастора, якая займаецца прасоўваннем беларускай мовы, культуры. Дзякуй усім, хто быў з намі. Дзякуй вялікі, Алесь, за такую вельмі цікавую размову. Мы пабачымся заўтра з вами. У нас наступныя шчырыя размовы. Сачыце за нашымі анонсамі. Яшчэ раз шчыры ўсім дзякуй і да сустрэчы. Дзякуй, шчасліва.